Малы і сярэдні бізнес – найважнейшы складнік устойлівага развіцця нацыянальнай эканомікі. З мэтай развіцця эканамічнай актыўнасці насельніцтва, стымулявання легальнага ажыццяўлення і спрашчэння вядзення грамадзянамі асобных відаў дзейнасці, у 2005 годзе ў рэспубліцы пачат працэс стварэння прывабных умоў для развіцця прыватнай ініцыятывы. Дзякуючы прынятым сістэмным мерам па спрашчэнні адміністрацыйных працэдур, ліквідацыі залішніх бар'ераў і абмежаванняў, удасканальваюцца умовы для вядзення бізнесу і самазанятасці граждан нашай краіны. Так, нацыянальным законодаўствам замацаваны дадатковыя гарантыі занятасці для тых, хто хоча зарабіць і пры гэтым займацца любімай справай. Осуществление физическими лицами такой деятельности значительно упростилось благодаря развитию онлайн-сервисов налоговых органов. В любом налоговом органе можно бесплатно получить доступ к личному кабинету плательщика. Для этого нужно единожды прийти с паспортом в налоговый орган, где плательщика зарегистрируют и предоставят логин и пароль к его личному кабинету, с помощью которого граждане могут, не посещая налоговый орган, подать уведомление об осуществлении вида деятельности по заявительному принципу без регистрации в качестве предпринимателя, получать и распечатывать извещение на уплату налогов сборов, платить налоги, воспользовавшись сервисами интернет-банкинга отдельных банков. У сваім дакладзе Аксана Леонідаўна звярнула ўвагу і на рамесніцкую дзейнасць, якая карыстаецца папулярнасцю не толькі беларусаў, але і замежных гасцей. Так, у 2018 годзе ў Салігорскім раёне было зарэгістравана 135 афіцыйных рамеснікаў. Пералік відаў дзейнасці, якімі грамадзяне могуць займацца без дзяржаўнай рэгістрацыі ў якасці індывідуальнага прадпрыемца, змяшчаецца ва ўказе нумар 364 і з'яўляецца адкрытым. Таксама ў ходзе нарады закранулі і тэму аграэкатурызму. Раней аказваць паслугі ў гэтай сферы маглі толькі грамадзяне, якія маюць у карыстанні зямельныя ўчасткі, дадзеныя для вядзення асабістай гаспадаркі. Зараз жа суб'екты аграэкатурызму маюць права аказваць шырокі шэраг дадатковых паслуг. Безработные имеют возможность получить также финансовую поддержку в виде субсидии для организации собственного дела, также для осуществления ремесленной деятельности и оказания услуг в сфере агроэкотуризма. Субсидия предоставляется безработным гражданам, достигшим 18-летнего возраста, за счет средств Государственного внебюджетного фонда социальной защиты населения на основании положения о содействии в организации предпринимательской деятельности, деятельности по оказанию услуг в сфере агроэкотуризма и ремесленной деятельности. Дарэчы, субсідія з'яўляецца безвыплатнай і безваротнай, але яе павінна скарыстаць па мэтавым накірунку дзеля таго віда дзейнасці, які выбраў беспрацоўны. Падчас інструктыўнай нарады начальнік Салігорскай ратавальнай станцыі Андрэй Місько ў чарговы раз нагадаў ідэалагічнаму актыву раёна правіла бяспечнага знаходжання на лёдзе. А супрацоўнікі МНС у сваю чаргу расказалі прысутным пра папярэджанне пажараў і надзвычайных сітуацый у жылым фондзе. Да слова, асноўнай прычынай гібелі людзей на пажарах з'яўляецца неасцярожнае абыходжанне з агнём пры курэнні у стане алкагольнага ап'янення, а таксама парушэнне правілаў пажарнай бяспекі пры эксплуатацыі электрасетак, электраабсталявання і пячнога ацяплення. Што касаемо по Мінскай области, 1778 пажаров, 168 погибших, двое дзяцей. Спасено 161 чалавек, 1486 чалавек эвакуировано на пожарах. Это работниками МЧС. В 2018 году удалось стабилизировать обстановку и снизить гибель людей от них на 28,6%. В 2018 году 5, в 2017 7. Необходимо отметить, что среднее удельное значение количества погибших за последние 5 лет в районе составляет 4,62, как в области среднее 10,89. Данная цифра по погибшим является одной из самых низких в Минской области. Яшчэ адной тэмай, якую закранулі падчас інструктыўнай нарады, стала комплексная праграма па прафілактыцы правапарушэнняў па выніках мінулага года. Прадстаўнікі праваахоўных органаў абмеркавалі з ідэолагамі тыя вынікі, якіх атрымалася дасягнуць. 2018 год у нас общее снижение всей преступности, также снижение пьяной преступности, то есть совершенное состояние алкогольного опьянения, совершенных несовершеннолетними, рецидивной преступности, преступности в состоянии наркотического опьянения. То есть, в принципе, по всем позициям мы положительно добились результатов. И в этом году уже мы подписали комплексный план решением Салигорского исполкома, утвержден комплексный план по профилактике на 2019 год.
Что касается дальнего плана, здесь очень много, порядка 100 пунктов, которые необходимо исполнить. Под конец нарады была проведена церемония узнагороджения удельников конкурса на организацию по формированию здорового ладу життя сирот организаций вытворчей сферы. Первое место в номинациях «Лепшее мероприемство» и «Лепшая пропаганда здорового ладу життя» у працовном коллективе занял Бутерест номер 3 Ордена Кастричницкой революции. А у номинации «Лепшие махчимости, створенные для працовного коллективу» переможцами стали Солигорск водоканал и Беларусь-Калий.